Добрый вечар, шаноўнае спадарства. Рад вас бачыць на канале народны рэпарцёр, на канале, які, я так думаю, нясе праўду, дабро і сумленнасць. Сёння наш госць Павел Вусаў, беларускі палітолог, доктар палітычных навук. Доктарскую ён абараніў у інстытуце палітычных навук польскай акадэміі. З'яўляецца кіраўніком цэнтра палітычнага аналізу і прагнозу, сузаснавальнік беларускага незалежнага цэнтра еўрапейскіх даследаванняў. Павел Вусаў скончыў Магілёўскі дзяржаўны універсітэт імя Аркадзя Куляшова, выкладаў там, але ў 2025 годзе звольніўся па палітычных матывах. І з 2006 года ён жыве стала ў Польшы. Спецыялізуецца на вывучэнні неааўтарытарных рэжымаў у постсавецкай прасторы, удзельнічаў у палітычных кансультацыях і выбарчых кампаніях у Беларусі раней. Аўтар шматлікіх навуковых і медыйных артыкулаў, кніг, у тым ліку «Повстанні, кансалідацыя і функцыянаванне неааўтарытарнага рэжыму на Беларусі 1994-2010». І як эксперт ён актыўна каментуе беларускую палітыку і крытыкуе апазіцыю. Шаноўнае спадарства, я ведаю, што мои гледачы Паўла Вусава ведаюць вельмі добра. Вы не шмат разоў нас. Вось, таму што вы ведаеце, некаторыя людзі не пагаджаюцца са мной размаўляць, не ведаю чаму. Я проста спадзяюся, як заўсёды, што тыя гутаркі, што я вяду, што яны сумленныя. Хтосьці ў гэтым, кажуць, бачыць хейт, там нейкі, не ведаю я, аб чым ідзе размова. Вось, Павел прыходзіць к нам. Всё. Павел, вялікі дзякуй. Добрый дзень. Мы уже з Павлом спаткаліся. Вялікі дзякуй, што пагадзіліся прыйсці на размову, якую вельмі прасілі гледачы канала «Народны рэпарцёр». Яны вельмі уважліва сочаць за вашымі выступленнямі, за вашымі артыкуламі. Вось. І сённяшняя наша праграма будзе во многом грунтавацца менавіта на іх пытаннях, таму што, напрыклад, у Зміцера Лукашука там зачытваюцца заўсёды пытанні ёжыка-патрыёта, да? Вось. А людзі хочуць з вами паразмаўляць напрамую. Як у вас настрой, Павел? Вы такі сур'ёзны? Шмат працы акадэмічнай і аналітычнай, таму... Павел, я шчыра вам кажу, вялікі дзякуй, што вы прыйшлі, таму што шмат хто не хоча, не прыходзіць, і людзі просяць, я запрашаю, не прыходзяць. Давайте караценька з вашага шляху. Каб гледачы, хто вас не ведае, лепш зразумелі, хто вы такі і чаму ваш голас такі важны. Раскажыце коротка, як вы трапілі ў палітычную аналітыку, што вас матывавала вучыцца ў Магілёўскім універы, выкладаць там, а потым звольніцца і пераехаць у Польшу. І як гэта паўплывала на вашу ролю назіральніка беларускага дэм-руху сёння? Скажем так, я дзіцё беларускага адраджэння. Якраз такі на
у Магілёўскім дзяржаўным універсітэце, у які я паступіў у 93-м годзе. Гэта перыяд пік беларускага нацыянальнага адраджэння. Я якраз паступіў на гістарычны факультэт. Гэта, падкрэслю, альма-матэр Лукашенка. У свой час ён гэты факультэт заочна скончыў. Таксама на гэтым факультэце гістарычным вучыўся усім зараз вядомы Марзалюк Ігар, які ў свой час быў не тое што прыхільнікам, а ледзь не такім галоўным дзеячом нацыянальнага адраджэння, адстойваў нацыянальную ідэю, думку у Магілёўскім універсітэце, і ўжо пасля таго, як скончыў гэты універсітэт, змагаўся з заходнерусізмам у постаці Якова Трышчанка, які таксама выкладаў на універсітэце. Я ягоным быў студэнтам. Хачу падкрэсліць, што, канешне, ўзровень ягонай веды Трышчанка быў даволі вялікі, толькі, на жаль, скіраваны у так званы заходні русізм, у які ўганялі Беларусі ў расійскія часы, потым у савецкія. Ну і вось зараз лукашызм і ягоныя прыхільнікі таксама імкнуцца да таго, каб з беларусаў зрабіць заходніх рускіх. І там, па сутнасці, ад самага пачатку я вельмі актыўна ўдзельнічаў у палітычным жыцці, за што хацелі мяне ў 98-м годзе выключыць з універсітэта. Ужо тады пачалася чыстка. Тым не менш, напрыканцы 90-х, літаральна да 2001 году, універсітэты ў Беларусі карысталіся аўтаноміяй. Рэктары не прызначаліся прэзідэнтам, як гэта робіцца зараз, а выбіраліся. Таксама выбіраліся і кіраўнікі кафедраў. І зараз гэта ўсё прызначаецца рэктарам, як рэктар прызначаецца дыктатарам. Нават у савецкія часы трэба сказаць, што рэктары выбіраліся. Хаця гэта ўсё было фармальна. Ну і, канешне, за тое, каб я застаўся ва ўніверсітэце, а таксама далей пашоў вучыцца у аспірантуру па накірунку паліталогіі, за мяне заступіўся мой загадчык кафедры, зараз, на жаль, пакойны, яму шчыра за гэта дзякую. І вось паралельна з палітычнай дзейнасцю, актыўнасцю, з удзеламі у апазіцыйным руху, супрацьстаянні з той сістэмай, з якой беларусы сутыкнуліся ў 2020 годзе, я займаўся яшчэ, калі быў студэнтам. Таму гэта і палітычная аналітыка, і паліталогія, і палітычная дзейнасць у маім жыцці — гэта дзве неад'емныя часткі, гэта два бакі аднаго медалю. І, канешне, займацца аналітыкай, глыбока разумець які палітычнай навукай, не ведаючы тайныя пружыны палітыкі, як яна робіцца, і ў Беларусі ў тым ліку. Ну, аб'ектыўна, вельмі цяжка даваць нейкія прагнозы, не разумеючы прыроды беларускай палітыкі, прыроды палітычных працэсаў, не бачачы іх знутры. Ну, таму я, лічыце, вось гісторыя, палітыка, паліталогія, гэта і аналітыка палітычная, гэта вось у сукупнасці тое, што складаецца з тых такіх трох накірункаў дзейнасці. Таму я скажу так, што ўсё сваё свядомае жыццё займаюся палітычнай актыўнасцю. Хаця аналітыка як такая, як накірунак дзейнасці ў Беларусі, яна як навука, як дзейнасць вельмі маладая. Бо аналітычныя цэнтры пачалі ўзнікаць у Беларусі на аснове розных ініцыятываў толькі з пачатку 2000 году. Запатрабаванні ў закрытых грамадствах, такіх як Савецкі Саюз, потым як Маладая Беларусь, на аналітыку вялікай не было. Толькі ўжо з развіццём і паліталогіі, і потым паступова запытам на акадэміцкія аналітычныя тэксты з'явілася магчымасць развівацца ў гэтым накірунку. Так што аналітыка, як і паліталогія ў беларускай рэчаіснасці, гэта адносна маладыя такія тренды, накірункі дзейнасці і актыўнасці. Ну і за гэты тренд вам далі 11 год па справе аналітыкаў, так? Слухайце, вось сённяшняя навіна.
Со склада КР вышел блок беларусы, который ранее назывался блок Прокопьева Егорова. Перед ими распался упыл, ператварыўся блок воля. Вось увесь гэты час, ну апошні прынамсі пакуль у Польшы дэмсілы пераследуюць скандалы вакол асобаў, фінансаў. Ось. І у сваім пасце вы напісалі сёння, што апошнія аптымісты сышлі і што не разумееце, як у такой сітуацыі агітаваць беларусаў галасаваць. Ну, па-першае, я не ведаю, навошта іх агітаваць галасаваць, калі ў мінулы раз некаторыя людзі, которые пашлі ў каардынацыйную раду, мелі непрыемнасці. Ну і ввогуле такое пытанне: гэта крызіс каардынацыйнай рады ці гэта канец каардынацыйнай рады? Такое ўтварэнне незразумелае насамрэч. Ну, на маю думку, канец каардынацыйнай рады быў з самага пачатку ўтварэння каардынацыйнай рады, бо яна ўтваралася выключна пад пэўныя палітычныя інтарэсы. Калі прыгадаць 2020 год, актыўны ўдзел у стварэнні каардынацыйнай рады прымала Ольга Кавалькова, якая была асабіста прызначана Светланай Ціханаўскай як прадстаўніцай яе ў Беларусі, калі яна з'ехала ў Літву. Ну а Ольга Кавалькова, як мы ведаем, потым даволі шмат зрабіла такіх рэчаў, якія паказала, што она па сутнасці не чалавек, які можа адстойваць інтарэсы беларусаў і тым больш называцца апазіцыйным дзеячом. За часу яе дзейнасці статус каардынацыйнай рады за 2 гады прынамсі ён быў настолькі моцна дыскрэдытаваны і давер да яго настолькі моцна спаў, што рэфармаваць каардынацыйную раду, як гэта спрабавалі зрабіць у 22 годзе, знову так, не разумеючы дзеля чаго і навошта, ужо закладалі так званыя сістэмныя памылкі, бо гэта рабілася ў зачыненым фармаце. Публічнасць да рэформаў каардынацыйную раду і тым больш для фарміравання каардынацыйнай рады так званага такога другога склікання перад галасаваннем не бралі ўдзел. Там маглі запісацца ў каардынацыйную раду ўсе, хто хацеў, прадстаўляючы фіктыўныя нават арганізацыі, грамадскія ініцыятывы. Гэта, калі я не памыляюся, канец 21-го ці ўжо канец 22-го году, магу памыляцца. Але вось гэтая рэформа, яна ўжо спрычынілася на далейшую паўплывала працэс такой унутранай дэкансалідацыі і дэканструкцыі каардынацыйнай рады, і фактычна яна страціла шырокую падтрымку, хаця сама ідэя, я сам быў прыхільнікам таго, каб усё ж такі фарміраваць у эміграцыі палітычныя інстытуты, якія маглі б у перспектыве стаць альтэрнатывай той матрыцы, якую можна было б перанесці ў Беларусі ў працэсе рэформы. Канешне, на перспектыву далёкую вельмі цяжка прагназаваць, наколькі гэтыя структуры ў замежжы былі б стабільнымі і эфектыўнымі, бо ўсё ж такі займацца палітыкай, не знаходзячыся ў Беларусі, па сутнасці немагчыма. Але тым не менш, беручы пад увагу, што мы ў сённяшнім свеце маем даволі шмат рэсурсаў камунікацыі з Беларусю, данясення сігналаў, нейкіх меседжаў. Я кажу пра сённяшнюю нават тыя механізмы і каналы, якімі мы карыстаемся. Ўсё ж такі стварыць нейкую аснову можна было б, калі б было жаданне сапраўды, калі б была палітычная адказнасць, калі людзі б разумелі мэтазгоднасць і сыходзілі не з уласных прыватных інтарэсаў, а з інтарэсаў Беларусі і з прафесійнага падыходу да дзейнасці такіх структур, то, напэўна, апазіцыя б не знаходзілася ў такім крызісе даволі моцным і сур'ёзным, у якім яна знаходзіцца зараз. Збольшага гэта прычына ў тым, што да палітычнай дзейнасці прыйшлі людзі, якія не ў грамадскіх арганізацыях, не ў апазіцыйных арганізацыях ніколі не дзейнічалі, не разумеюць, як увогуле займацца такімі справамі, якімі мы называем палітыкай,
ну, асабліва ў эміграцыі, бо гэта патрабуе адданасці. Так. Палітычная дзейнасць, грамадская дзейнасць, яна асабліва у даволі некамфортных умовах, калі мы кажам пра нацыянальнае адраджэнне, яно патрабуе адданасці. Гэта абсалютна такая, ну, альтруістычная дзейнасць, ад якой ты не можаш чакаць нейкага заробку, нейкага сталага даходу. Але ў нашай рэчаіснасці людзі, якія страцілі камфорт у Беларусі, імкнуцца да таго, каб, дзякуючы гэтай дзейнасці, аднавіць свой камфорт за мяжой, што мы называем грантаедствам. І гэта ўсё разбурае і нацыянальную ідэю, і нацыянальную палітыку, і ўвогуле бачанне Беларусі як такой. З аднаго боку, можна гэта па-чалавечы зразумець, але з іншага боку ўсё гэта накладаецца на адмоўнае ўспрыняццё апазіцыі, на адмоўнае ўспрыняццё дэмакратыі як такой. Таксама ў Беларусі ўсё гэта памнажаецца праз беларускую лукашэнкаўскую прапаганду, узмацняецца, тым больш, што ёсць, скажам так, факты, прыклады таго, калі, ну, прадстаўнікі апазіцыі вельмі лёгка карумпуюцца, ну, прыклад той жа Кавальковай і гэтак далей. І, канешне, мы як дэмакратычная супольнасць, ну, трацім важнае, што мы маглі б хаця б зараз запрапанаваць беларускаму грамадству, гэта маральную перавагу, што мы маральна лепшыя, што мы не такія, як пры ўладзе, тыя, хто стаяць, хто там лезуць у бюджэт, гэта не раскрадаюць. атрымоўваецца, спадар Павел, гэта не атрымоўваецца, на жаль. То, што Не вы кажаце. атрымоўваецца, гэта не атрымоўваецца таксама з прычыны таго, што, як я ўжо казаў, няма такой грамадзянскай адказнасці, няма адказнасці перад дзяржавай, хаця б у ідэальным сэнсе Беларусю як такой, ну і няма механізмаў кантролю. З такімі механізмамі кантроля павінна была б быць журналістыка хаця б незалежная, так, якая б глядзела б і на рукі, вось тыя пытанні, якія вы задаеце ўвесь час, як не займаецеся блогерствам і ў пытаннях да каардынацыйнай рады, да, нават на тыя пытанні наўпрост, якія задаюцца, некаторыя дзеячы, якія называюць сябе палітыкамі, баяцца адказваць на пытанне заробкаў, на пытанне даходаў. А з пункту гледжання дэмакратычных адносінаў у дзяржаве, ну гэта ж падставовая рэч. Як ты можаш хаваць даходы, калі мы патрабуем і крытыкуем Лукашенка за то, што он там жыве за непрацоўныя даходы і патрабуем адказнасці і празрыстасці, то перш за ўсё мы павінны патрабаваць адказнасці і празрыстасці з боку тых, хто імкнецца замяніць Лукашенка. На гэтым і будуецца дэмакратычнасць і адказнасць. На жаль, гэтага не выбудавалася. Таксама адна з прычын таго, што людзі збольшага выраслі ў аўтарытарнай культуры, так, і не разумеюць вось такой унутраных прынцыпаў адказнасці. Спадар Павел, вось пра нацыянальныя інтарэсы. Таму што я вам зараз зачытаю пытанне глядашкі Тацяны Піліпчук. І я как бы таксама пра гэта часта думал. Вось яна задае вам пытанне, чаму ў 20-м годзе вы не пазмагаліся за Святлану? Ну, я как бы даслоўна. Той жа Пазняк праявіў высакамернасць, бо калі б яе не захапіў Франак і Ко, а захапілі б сапраўдныя патрыёты Беларусі, мы б маглі б мець іншы вынік цяпер. І у меня таксама да вас как бы подкидываю как бы свое пытанішка, а чаму вы не пашлі ў каардынацыйную раду? Пакольку вы з'яўляецеся экспертам, ну я так шчыра думаю, вы ж бы маглі неяк паказаць, навучыць. Ну, как вы же кажете, что тыя люди вообще, ну, реально, они непонятно откуда появились, да, и они не знают, як з гэтым працаваць. А вы вот знаете, чаму вы не пошли? Чаму вы за свету не поборолись? Тут два пытання, так, пытанне Так. каардынацыйнай рады і пытанне Святланы Ціхановскай. Насамрэч спробы нейкім чынам дагрукацца да Святланы яны былі, толькі не трэба забывацца, што яе адразу ўзялі ў абарот прадстаўнікі той унутранай апазіцыі,
ну і перш за ўсё АГП. І спробы нейкім чынам выйсці на кантакт, яны нічым не скончыліся. Но вы их прадпрынималі, да? Канешне, Спрабавалі? больш таго, вось вы ўзгадалі пра гэты 11 год у кантэксце аналітыкаў Ціханаўскай. Я быў якраз такі в гэтай групе, у першым складзе аналітыкаў, закрытай групе, якая чамусьці потым, як мы бачым, была выяўлена, так, і інфармацыя пайшла ў свет. Я канкрэтна рэкамендаваў яшчэ ў жніўні, напрыканцы жніўня, пачатак жніўня, так, калі быў пік уздыму у Беларусі, калі чакалася, што будуць пасланыя канкрэтныя сігналы, што рабіць далей у кантэксце беларускіх дзеянняў пратэстаў, не паджэнне карагодаў і не прагулкі па Менску. Канкрэтна былі з майго боку прапановы 3 рэчы, якія павінна была б зрабіць Ціханаўская ў пік крызіса. Гэта інаўгурацыя, гэта прыняццё канстытуцыі і таксама стварэнне ўрада за мяжой. Усе гэтыя прапановы яны былі цалкам адкінутыя. Хаця ў 2022 годзе ўрад яны стварылі ўжо з вялікім спазненнем, калі па сутнасці гэта была страчаная ініцыятыва, і стварылі яго па прычыне пачатку вайны і толькі пасля таго, як ужо вайна трывала паўгады. Таксама не хацелі, вельмі доўга тармазілі гэты працэс. Я лічу, што ад самага пачатку былі створаныя умовы, пры якіх тармазіліся ўсе ініцыятывы, якія б маглі прыспешыць падзенне рэжыма альбо стварыць такую крытычную сітуацыю, пры якой Лукашенко вымушаны быў бы пайсці на саступкі. То бок фактычна, калі мы яшчэ ў гэтую вось логіку прывяжам факт размовы Ціханаўскай у ЦВК і атрымання пэўных грашэй з боку спецслужб лукашэнкаўскіх, то становіцца ясна, што ніякія ўплывы на той момант не прывялі б да выніку. З прычыны таго, што былі створаны ўжо настолькі моцныя механізмы контроля, якія абмежавалі увогуле любыя магчымасці ўплываць радыкальным чынам на сітуацыю ў Беларусі праз Ціханаўскую. Тое ж самае было зроблена і з каардынацыйнай рады. Замест таго, каб стаць такім, не ведаю, ці там не завісла наша размова. Нет, все ідзе, сябры, все ідзе. Так, Я просто вас слухаю. Таксама з каардынацыйнай радай, то бок там ад самага пачатку была прынята тэза нерадыкальнага супрацьстаяння з рэжымам Лукашенко, чаканне перамоваў, і чаканне таго, што Расія націсне на Лукашенко. Нездарма першыя там актывісты каардынацыйнай рады паехалі ў Маскву. Амаль адразу там 2 тыдні пасля ўтварэння каардынацыйнай рады яны паехалі ў Маскву. Радненкоў быў, між іншым, тым дэлегатам каардынацыйнай рады, ён быў у секретарыяце, які паехаў у Маскву, невядома з кім размаўляць, правялі яны там некалькі дзён, магчыма, прамуючы ідэю вось гэтых перамоваў, што, канешне, рускія выкарысталі на сваю карысць, хаця і сам гэты працэс ён агульна прыйшоў да такога выніку, то максімальную выгаду атрымалі ад гэтага расейцы. Па сутнасці, маюць зараз усю Беларусь. Што тычыцца каардынацыйнай рады, то спробы нейкім чынам увайсці ў групы, якія маглі з майго боку удзельнічаць у працэсе рэформы каардынацыйнай рады, яны сутыкаліся з супрацівам. То бок, наўпрост кажучы, мяне там не хацелі бачыць. Калі ты не ўдзельнічаеш у працэсе выпрацоўкі правіл гульні, то гуляць па чужым правілам бессэнсоўна, бо гэта скончыцца вельмі кепска. І зараз тыя, хто рамантыкі, не паслухалі там маіх парадаў яшчэ там 2 гады назад, пра што я казаў, што калі вы не ўдзельнічаеце ў працэсе фарміравання правілаў гульні, не можаце ўплываць на механізмы фарміравання, на механізмы ўнутранага контроля, то вы будзеце проста пешкамі.
І мой удзел у такіх умовах, калі я не кантралюю механізмаў, калі я не ўплываю на працэс прыняцця рашэнняў, гэта проста выкарыстоўваецца для паднясення прываблівасці гэтага арганізма. Хаця я ведаю, што гэта не вельмі добры прадукт, яго можна было б зрабіць лепей і падрыхтаваць можна было лепей. І тады я несу адказнасць за тых людзей, якія ўдзельнічаюць у галасаванні. Бо я ім абяцаю то я туды прыйду, я штосьці зраблю, а насамрэч я ж разумею, што гэтых механізмаў ўплываць на працэс прыняцця рашэнняў ты не ў стане, бо там створаныя так гэтыя правілы гульні, што твой уплыў будзе максімальна абмежаваны, што па сутнасці адбылося і з блокам Воля, вось зараз з блокам Егорова Прокоп'ева, хаця Егоров быў адным з аўтараў вось гэтай сістэмы выбарчай і сістэмы функцыянавання каардынацыйнай рады так званага апошняга склікання, но прайграў гульні, звязаныя з барацьбой за большасць у межах каардынацыйнай рады. Таму так. Я просто хотел бы вас подточнить и нагадать вам, что мы не политологи, да, мы не специалисты. Правильно ли я вас зразумел? Калі вы казалі про той перыяд, што калі Светлана Георгіевна, напрыклад, зрабіла правільныя рэчы, прыняла прысягу, зрабіла больш радыкальную палітыку, гэта магло паўплываць на Лукашэнку, і сітуацыя спраў была б зупынна, ну, можна коротко адказаць, да, или нет? Я скажу так, што сітуацыя ў Беларусі складвалася так, што нават сілавы і бюрократычны апарат, яны былі дэзарыентаваныя, яны разумелі, што Лукашенко гэтыя выбары не выйграў, што ствараецца другі цэнтр. І для іх было важна зразумець, што гэты цэнтр можа пазмагацца за ўладу, што з гэтага цэнтра ідуць канкрэтныя сігналы для бюрократычнага і сілавога апарата, і што я ведаю шмат прыкладаў, а таксама і пазнейшыя падзеі, калі прадстаўнікі і Міністэрства ўнутраных спраў, і нават узброеных сілаў супрацоўнічалі адкрыта з апазіцыяй, бо разумелі, што сістэма перажывае крытычны шлях. І калі б Ціхановская пайшла б на такія крокі, то стварыўся б сур'ёзны другі маштабны цэнтр, палітычны цэнтр, які мог бы ўсё ж такі ўплываць на сітуацыю. Жнівень і верасень 2020 году гэта поўная самаізаляцыя Ціхановскай, яна адышла ад справы, і цэнтра прыняцця рашэнняў не было. Рашэнні нейкія, там дэкларацыі прымаліся абсалютна левымі людзьмі, якія дэзарыентавалі, там то нехта запрапаноўваў нейкія маршы, потым каардынацыйная рада, Калеснікава, невядома хто за што адказвае. Быў поўны хаос, калі мы кажам пра працэс каардынацыі, пра працэс кіравання пратэстамі, ну і далейшыя падзеі гэта толькі пацвердзілі. Ясно. Ну, просто не отказывайте, я просто хочу подкрэсліць, напрыклад, да, что пан Егоров, ну, для мяне ён таксама, ну, незразумелы чалавек, як ён аказаўся, ён эту раду ствараў, там я ввогуле пра яго нічога не чуў, ну, просто чуў, што ён там был основоположником грантового движения, там еще, ну, только потом уже узнал после тюрьмы. Ну, ладно, просто что... Андрей Егоров здаўна ў палітычным жыцці Беларусі, у апазіцыйным жыцці і ў розных арганізацыях, ён, перакажучы, і добры і аналітык, і добрыя тэксты пісаў. То бок у гэтым кантэксце, канешне, ён спецыяліст, адзін з тых, хто мог бы ствараць вось гэтае заплечча тэарэтычнае для каардынацыйнай рады. Тым не менш, знову, кожны пераследаваў свае інтарэсы, не агульныя інтарэсы, не нацыянальныя, не было, не шукалася ні кампрамісу, лічылася, што магчыма, я, канешне, той падаплёкі не ведаю, хаця кейс Калеснікавай, прабачце, Анжэлікі Мельнікавай, дарэчы, год з яе знікнення ўжо прайшоў, паказвае, што каардынацыйная рада і тыя персоны, якія яе ўзначальваюць,
выкарыстоўвалі ідэю каардынацыйнай рады як канал для атрымання нейкага фінансавання. Ну, прынамсі, адзіны доказ мы маем, гэта Мельнікава, якая атрымоўвала і немалыя грошы для функцыянавання ў межах гэтай каардынацыйнай рады. І гэта праблема. То бок не для будавання гэтыя інстытуты пераўтвараюцца ў шырму для нейкіх пэўных для групавых реализации, інтарэсаў. для особистой реализации пасе там, туда поехать, поездочки. Ну, пан Можна Павел, так сказаць. ловите зараз хейт. Вы неоднократно выказываліся, что санкции могут бить по звычайных людях и подштурховывать Беларусь у бок России. Частка аудитории не разумее гэтую позицию и успрымае яе як фактычную гульню на руку Лукашенко. Ну, калі санкции не шлях, да, то что шлях? Я разумею і крытычны падыход адносна маёй пазіцыі Зенона Станіславовича, і разумею і іншы бок. Калі мы падыдзем аб'ектыўна з пазіцыі дзяржаўных інтарэсаў, то бок Беларусі як незалежнай краіны і як дзяржавы. Не рэжыма палітычнага, не той кіроўнай групы, якая ўтрымлівае ўладу. Да чаго прывялі, калі мы падыдзем толькі з аб'ектыўных, не ідэалагічных пазіцыяў, да чаго прывялі санкцыі на працягу 5 год. Палітычныя вязні не вызваленыя. Так. Была колькасць, па сутнасці, такая, як і засталася, як і не зменшыліся рэпрэсіі, хаця менавіта прадстаўнікі санкцыйнага падыходу базавалі і прызывалі да санкцый менавіта на ідэалагічным аспекце, заплечу, што яны, дзякуючы санкцыям, вызваляць усіх людзей. Вось 5 год 6 прайшло, людзі ўжо хтосьці з 20-го году яшчэ сядзіць і выходзіць з паламаным здароўем, альбо ввогуле не выходзіць. То бок у гэтым аспекце санкцыі не працуюць. То бок яны не з'яўляюцца інструментам выратавання людзей. Так, Лукашенко можа выпускаць часткамі людзей, а з іншага боку знову садзіць. І гэта не можа быць у дыскусіі доказам таго, што санкцыі працуюць. Санкцыі працуюць, гэта калі сказалі, што вось мы ўвядзем санкцыі супраць гэтых прадпрыемстваў, калі вы не выпусціце людзей. Лукашенко людзей не выпускае, санкцыі функцыянуюць, новыя людзі садзяцца за краты. Але ў аб'ектыўным аспекце, да чаго гэта прывяло, калі мы паглядзім на Беларусь. Уся зараз прамысловасць, экспорт, ВПК працуе на Расію. Нават той же Бепол, які там крычыць пра неабходнасць санкцыі, кажа пра тое, што там 3000 прадпрыемстваў працуе на ВПК. Это, канешне, да гэтага ўсяго прывёў Лукашенко, але таксама закрыццё там прасторы, магчымасці камунікацыі прыводзіць да таго, што Беларусь цалкам пераарыентуецца на Расію. Другі момант, ізаляцыя, бо санкцыі таксама яны ішлі рука аб руку з ізаляцыяй. Там закрыццё межаў, абмежаванне выдачы візаў, ввогуле не пускаць беларусаў у Еўропу, то мы маем на сённяшні дзень. Па сутнасці, татальная прапаганда і расійская, вынік гэтай прапаганды павялічваецца колькасць беларусаў, якія падтрымліваюць вайну па Ўкраіне менавіта як расійскае тлумачэнне гэтай вайны. Сувязі памяншаюцца, цяжкасці з камунікацыяй, цяжкасці з тым, каб беларусы выязджалі за мяжу і хаця б нейкім чынам атрымоўвалі іншую інфармацыю ці іншае бачанне рэчаіснасці. Гэта не будзе ў масавым, канешне, аспекце параўнанню з тым, што робіць Расія, але ўсё ж такі як-ніяк нейкі ўплыў, нейкае ўздзеянне. Разумею, таксама гэта тое, што мы кажам пра негатыўныя аспекты. Ну і ў выніку Беларусь праглынаецца Расіяй,
сітуацыя з суверэнітэтам, незалежнасцю і геапалітычнай суб'ектнасцю ўвогуле не ўздымаецца, Беларусь цалкам стала прасторай геапалітычнай для дзейнасці Расіі. Ці гэта, канешне, санкцыі толькі прыспешваюць гэты працэс. Ён мог бы адбывацца пасля 2020 году нават незалежна ад таго, ці ёсць санкцыі, ці іх няма, бо кантроль над Расіяй, кантроль над Беларусю быў даволі ўжо пасля 2020 году даволі пашыраны і даволі моцны. Але тым не менш цалкам заганяць Беларусь у кут, абмяжоўваць магчымасці для і камунікацыі, і для нейкага узаемадзеяння, працуе супраць нас і супраць дзяржавы. Гэта тое, што тычыцца такога аб'ектыўнага падыходу. І ўрэшце рэшт мы даходзім да таго, што раней ці пазней, а як мы бачым ужо пазней, але Захад разумее, у тым ліку ЗША, што іншых механізмаў, акрамя гандлю з Лукашенка за вызваленне палітычных вязняў, няма. Ёсць іншы механізм. Ёсць. Гэта тое, што пакуль што слоўна і дэманстратыўна паказваюць Злучаныя Штаты Амерыкі ў Іране. Яны гатовыя нанесці вайсковыя ракетныя бомбавыя ўдары па Ірану, паставіўшы ўмову, што калі не спыняцца рэпрэсіі, забойства грамадзянаў у Іране, то мы нанесем канкрэтна бомбавыя ўдары па цэнтрам прыняцця рашэння. Такі ж самы падыход мог бы быць у дачыненні да Беларусі. Але я сумняваюся, што еўрапейскія краіны і тыя ж самыя Злучаныя Штаты Амерыкі ў стане размаўляць такім ультыматыўным тонам з Лукашенка. Я ўжо не кажу пра Пуціна. Украіна нам усё паказала, наколькі Захад у гэтым плане вельмі слабы. Яны гатовыя нанесці ўдары па Ірану, бо там забіваюць людзей, дэманстрантаў. Але абмежаваць і нанесці нейкія ўдары і даць свабодныя рукі, дазволіць Украіне выкарыстоўваць узбраенне на поўніцу, на 100% для нанесення ўдараў па Расіі, гэта не. Мы гэтага не можам дазволіць. Бо ў Ірана ядзернае ўзбраенне няма, а ў Расіі ёсць. То можа нам прыляцець. І тое ж самае датычна Беларусі. Таму альбо ёсць сілавы варыянт, альбо ніякага варыянта. Санкцыі гэта полумеры. Яны у кантэксце гуманітарным, вызваленні людзей, паляпшэнні сітуацыі палітычнай, яны не працуюць. Яны могуць ізаляваць сістэму, абмежаваць доступ да тэхналогій, абваліць, магчыма, унутраны рынок у перспектыве, але ў пытанні вызвалення людзей іх выпусціць, магчыма, гадоў праз 10. І можна будзе сказаць, што санкцыі працуюць. Выпусцілі праз 5 год людзей, яны 5 год адсядзелі, здароўе страцілі, а хтосьці кажа, што гэта санкцыі спрацавалі. Калі б санкцыі спрацавалі, іх бы ўвогуле не пасадзілі. Альбо выпусцілі б праз год. Так. Вось глядзіце, зараз перайдзем да такога пытання, которое хвалюе шмат людзей. Я маю пад увагай фінансаванне палітыкаў, фінансаванне экспертаў. Таму што я ўсё ж такі, Павал, разлічваю на сумленную, шчырую размову з вами, і як гледачы. Зараз у замежжы вельмі шмат беларусаў, вельмі шмат. І тут стала вельмі шчыльна, цесна, людзі все бачаць. Это раней было ўсё роўна, чым там займаецца Дабравольскі, напрыклад, Целябедзька, тут какие-то гранты, а тут это тычыцца кожнага, і палітвязні, і праблема з пенсіянерамі. І зноў жа ваяры палка Каліноўскага маюць дрэнныя варункі на Украіне. І я магу па сваім назіранням сказаць, што грамадства падзелена і ў тым ліку на тое, што ёсць людзі, якія жывуць на гранты, імкнуцца да грантаў, робяць значыцца
фотаздымкі ў соцсетках, как яны там альбо отдыхают, альбо там недзе на паседжаннях у пасе. Але на фоне 6 год адсутнасці вынікаў, ну, такая несправедливость, такая наявность вельми напруживает частку палітычнай эміграцыі, якая адчувае себя тут вельми незручна, потому что они не думали, что тут будут жить 6 год. Вось. І гэтае пытанне стаіць вельмі востра. Ну, ніякіх вынікаў няма. Вы з гэтым згодны? Коротко, да, или нет? У глобальным кантэксце так, вынікаў Так, няма. так. В сэнсе паляпшэння сітуацыі ці нават прыбліжэння змены сітуацыі ў Беларусі няма. Як і няма вынікаў у фарміраванні сур'ёзных адказных структур, у тым ліку і заплечча. Мы ўвесь час кажам, што прыедзем у Беларусь, змусім там уладу, там з Лукашенко ці без Лукашенко да саступак. А чым? Былі ідэі стварыць і лагістычнае заплечча для сілавых структур, гэтым павінен быў займацца Байпол і Сахашчык. Гэтым павінна было такім заплеччам стаць полк Каліноўскага, ну, на жаль, нічога з гэтых ініцыятываў не атрымалася. І, канешне, тое, што адбываецца ў апазіцыі сёння з рознымі структурамі, гэта гуляе на руку і ў інтарэсах улады, бо усе тыя крытычныя аб'екты, якія стварала апазіцыя, на сённяшні дзень страцілі сваю небяспеку для уладаў. Яны не з'яўляюцца небяспечнымі. Фармальна так, яны нейкія ў прасторы існуюць, але рэальную небяспеку яны ўжо не ствараюць. І перш за ўсё гэта ўсё ўзбуджае унутраны недавер, скептыцызм, стомленасць у межах агульнай шырокай дэмакратычнай супольнасці дыаспары і беларускага грамадства. І тут асноўная віна ў тым, ну, праблема ў тым, што праблемы, якія, прабачце за тавталогію, за паўторы, сутнасная вось такі правал быў у тым, што усе гэтыя праблемы, негатыўныя працэсы, яны замоўчваліся. І памылкі, якія рабіліся ў 2020 годзе, ў 2021 годзе, мэтанакіравана не аналізаваліся, асабліва ў публічнай прасторы, замоўчваліся, і ўсё гэта тлумачылася: ой, давайте мы зараз не будзем, бо гэта будзе нашкодзіць апазіцыі, гэта на руку Лукашенка. І гэтыя хваробы, яны заставаліся, бо крытыка альбо публічны аналіз — гэта ўсё ж такі добрая ін'екцыя, яна ўзмацняе імунную сістэму. Калі б у 2021 годзе прыбралі таго ж Дабравольскага ці Вячорку пасля скандалаў з чорнай кнігай Беларусі, калі б пачаўся б сур'ёзны разбор, а хто ж стаяў за так званым ультыматумам 2020 году, калі паклікалі людзей на забастоўку, а ніякай арганізацыі не было, і дзесяткі, сотні, тысячы людзей страцілі працу, актыў, які можна было б скарыстаць для стварэння унутраных сетак, для стварэння нейкага хаця б схаванага прафсаюзу і выкарыстаць для актыўнай дзейнасці. Усё гэта было выпалена. І ніхто дагэтуль не зрабіў ніякага аналізу, ніякія людзі адказныя за правалы 2020-2021 году, яны засталіся. Яны ўсцяж кіруюць працэсамі. То бок гэта азначае, што грамадства і крытыка грамадская не мае ніякага ўплыву на так званую дэмакратычную супольнасць. І што з гэтым рабіць? Так, што з гэтым рабіць? Ёсць толькі адзіны выхад. Гэта калі грамадскасць, актыўная грамадскасць за мяжой. Я разумею і стомленасць, я разумею тое, што прыходзіцца займацца, думаць пра выжыванне. Я ведаю дзесяткі, сотні людзей, прафесіяналаў, якія вымушаныя працаваць таксістамі, якія вымушаныя на будоўлі працаваць, хаця гэта людзі з вялікім досведам. Вы разумееце, які патэнцыял у нас быў? Вось гэтыя грошы, якія даваліся на барацьбу, на апазіцыйную дзейнасць, можна было б скіраваць на стварэнне
сур'ёзнага інтэлектуальнага заплечча, інфраструктуральнага заплечча з сілавікоў, з прафесароў, з інжынераў. А зараз гэтыя людзі проста выкінутыя, нікому не патрэбныя, і іх расчараванне настолькі глыбокае, што яны гатовыя нават вярнуцца ў Беларусь, адседзець, але Так. толькі вярнуцца. І гэта, паглядзіце, гэта ўсё вынік з такой безадказнай дзейнасці структур, хаця, яшчэ раз падкрэслю, усе гэтыя стратэгіі прапанаваліся. Усе яны абгаворваліся. Але калі ты ў чарговы раз прапануеш стратэгію людзям, якія да гэтага ўсё гэта спусцілі у каналізацыю, то няма пра што там і няма пра што з кім размаўляць. І адзінае, што я магу прапанаваць у дадзеным кантэксце, гэта ўсё ж такі фарміраванне нейкіх аддольных ініцыятываў грамадскіх, ініцыятываў салідарнасці, і толькі вось праз гэтыя ініцыятывы нейкім чынам імкнуцца аказваць уплыў, уздзеянне на тое, што зараз адбываецца ў апазіцыі. Само сабой, гэта ўжо не вырашыцца. Гэта можа праіснаваць яшчэ гадоў 5, потым Ціхановская стоміцца і пойдзе на адпачынак, будзе пісаць кніжкі нейкія, мая барацьба. Во Флориде, да? І нам прыйдзецца паўторваць, ужо не нам, можа, іншым людзям, праз 5 год альбо праз 10 знову паўторваць гэты цыкл. Але вось гэтая наша гісторыя 5гадовая, магчыма, і 10гадовая, яна павінна вучыць. Яна павінна вучыць, даваць досвед, хаця б тэарэтычны, каб памылкі гэтыя не паўторваць. Хаця, канешне, паўтору агульна сітуацыі, якая была ў 2020 годзе, ўжо не будзе. Будзе зусім іншая сітуацыя. Нават цяжка спрагназаваць, як яна будзе выглядаць, але нам прыйдзецца дзейнічаць зусім у іншых умовах, зусім у іншай рэчаіснасці. Але, прынамсі, разумець, як працуюць гэтыя механізмы, палітычныя механізмы, як небяспечна, калі няма нават бачання стратэгіі дзеяння ў крытычнай сітуацыі. Асабліва, калі ёсць яшчэ і вонкавае кіраванне, у сэнсе, калі структуры, канешне ж, знаходзяцца пад нейкім схаваным кантролем, інфільтраваны, то дасягнуць поспеха вельмі цяжка. І бачыце, як цікава атрымоўваецца, да? Дзесяцігоддзі, за дзесяцігоддзі не ўтварылася нармальная, шматлікая партыйная структура, партыя. А зрабіць за 6 год моцную грантавую інфраструктуру, калі ласка. Так, ну што? Так, справа ў тым, што партыя не стварылася якраз такі таму, што за матывацыяй палітычнай дзейнасцю стаіць доступ да грантаў. Увогуле, грантавая палітыка захаду, яна знішчыла беларускую палітычную эліту альтэрнатыўную, яна знішчыла апазіцыю. Калі ставіцца задача шукання падтрымкі за мяжой, а не шукання нейкіх унутраных сіл і рэсурсаў, то гэтыя партыі пераўтвараюцца проста ў фікцыі. І гэта асноўная праблема. Дарэчы, вось тая частка людзей, якая ўвайшла ў палітыку ў 2020 годзе, яна ж праклінала апазіцыю, называла іх грантасосамі, што вы нічога не зрабілі, а мы вось зробім лепей. Яны ж абсалютна зараз робяць тое самае, што рабіла старая апазіцыя, і робіць гэта разам з прадстаўнікамі старай апазіцыі, якая шмат у чым ужо зараз дамінуе ў так званых новых структурах. Гэта таксама паказчык таго, што новых палітыкаў сур'ёзнага узроўня, уплывовых палітыкаў так і не паявілася за гэтых 5 год. Вось што ўсплыло ў 2020 годзе у межах каардынацыйнай рады, у межах штабоў, то і засталося, а новых актыўных дзеячоў палітычных так і не з'явілася. А тыя, хто з'явіліся, кшталту той же Анжэлікі Мельнікавай, гісторыю мы гэтую вельмі добра ведаем.
Не, ну гэта да, гэта да. Ну, давайте вось тады зараз перайдзем на гранты, так? Вось як вы лічыце, экспертная супольнасць аналітыкаў, назіральнікаў, да якой ну, вы ж належыце, так? Яна несе адказнасць за стратэгію дэмруха ці не? Можна коротка Э, ка адказаць. Тут всё. Канешне, нясе, калі яна ўключана ў працэс, бо можна пісаць шмат стратэгій у стол, я напісаў немала стратэгій. Толькі калі няма запатрабавання на гэтыя стратэгіі альбо нават добрыя стратэгіі, калі яны не рэалізуюцца, бо яны не патрэбны. Разумееце, стратэгія патрэбна толькі тады, калі нехта хоча перамагчы, бо стратэгема гэта ну, з грэцкага гэта фактычна шлях да перамогі. Гэта тое, што дазваляе перамагчы сістэму ці ворага. Калі ніхто не сабіраецца перамагаць ворага, ці тыя людзі, якія нібы прадстаўляюць палітычнае ядро, у іх зусім іншая задача, то можна напісаць фантастычную стратэгію, ацаніць усе рэсурсы, магчымасці, прылічыць усе сцэнары, толькі гэта выкінута будзе на сметнік. За ўвесь час, пакуль функцыянуе апазіцыя ўнутры розных структур, арганізацый, АГП, БНФ, сацыял-дэмакраты пісалі стратэгіі выбарчыя, поствыбарчыя, электаральныя стратэгіі. Только гэта ўсё аказалася збольшага фікцыяй. Як толькі прыходзе момант такі крытычны, трэба прымаць жорсткія рашэнні, ну, няма людзей, якія былі б гатовыя гэтыя рашэнні прымаць. Таму адзінае, ну, па сутнасці ў грамадстве, калі мы кажам пра ўсё грамадства, і грамадства само, і палітыкі, і аналітыкі, і іншыя грамадскія дзеячы нясуць адказнасць за ўсё. У грамадства, як жывы арганізм, само нясе адказнасць. Калі грамадства не жадае вучыцца, не жадае ведаць гісторыі, як гэта было да 20-го года, калі яму добра жывецца ва умовах аўтарытарызма, і калі дзеячы палітычныя кажуць, ці тыя, хто хочуць стаць дзеячом, кажуць, што рэпрэсій у Беларусі ніколі не было, то ў нас усё па законе, то гэта потым стварае, дэзарыентуе людзей, стварае ўражанне, што сапраўды нічога страшнага ў Беларусі ніколі не было. І тут ужо мы бачым адказнасць на розных узроўнях. І перш за ўсё людзі таксама не павінны сябе скідваць адказнасць. То бок людзі павінны ўсё ж такі грамадзяне, тыя, хто ў Беларусі, тыя, хто выехаў за мяжу, ўсё ж такі павінны мець палітычную адказнасць, нацыянальную адказнасць, якая выражаецца ў валоданні беларускай мовай, так, у разуменні беларускай нацыянальнай традыцыі, разуменні беларускай нацыянальнай ідэі, бо мы супрацьстаім у глобальным сэнсе яшчэ з іншым агрэсарам, Расіяй, экспансіяй расійскага свету. І калі няма гэтай адказнасці, гістарычнай адказнасці, нацыянальнай адказнасці, ідэйнай адказнасці, то ситуация сама собой не полепшится, ситуация сама собой не вырашится, Беларусь сама собой незалежнай не стане. Мы потым за некалькі год знову можем вярнуцца ў стан аўтарытарызму, калі няма вось гэтай сацыяльнай, палітычнай нацыянальнай адказнасці. Ну, вот, Аналітыкі самі сітуацыі гэтай не вырашыць, бо можна напісаць дзесяткі прыгожых вялікіх тэкстаў, але зараз у перыяд так званага клікбэтнай свядомасці, рыльсаў, шоцаў, людзі стамляюцца ўжо пасля другога сказу чытаць тэксты. Как бы да, я с вами згодны, но часткова. Но але ж эксперты, яны ж не только там пишуць і аналітыкі стратэгіі, да? Яны выступаюць на наших СМІ, ідуць па коле, да? Адзін, другой только пераязджаюць, вось. І калі, напрыклад, іх фінансаванне залежыць ад донараў, то ці могуць яны быць цалкам незалежнымі ў сваіх высновах і тое, што яны кажуць. Таму што, шчыра кажучы, маё меркаванне, все кажуць, апроч вас, там, напрыклад, што
ну, хвалят офіс, а Святлана Георгіевна у свою чаргу кажа, што яна выбівае грошы, каб фінансаваць СМІ, каб нас не задушила лукашэнкаўская повестка, а наши СМІ просто друкуюць лукашэнкаўскую повестку і не тлумачаць, не аналізуюць, што гэта краіна дыктатара, то бок паказваюць хорошую легітымную жизнь у Беларусі і легітымнага прэзідэнта. Ну, тут уже трэба па канкрэтных тады аналіз рабіць СМІ па канкрэтных экспертах. Так, канешне, трэба разумець, што да хто угодно. за мяжой... Пан Павел, я вас пераб'ю, прабачце. Так. Колесникова вышла, ой, на Колесникову, Класковские, все про Колесникову. Даже там эти блогеры, Оля Токарчук, Масловский, ну я вот про это говорю, понимаете, они все говорят однольково. Тот же Фридман, ну они все однольково кажутся. То вы адрозніваетесь, потому что у вас там іншая позиция, и тут же тоже пытание. Ну, про гэта што я уже, мне цяжка даваць там кожным усім ацэнку. Безумоўна, чаканні ад Калеснікава, ад Бабарыкі былі іншыя. Там чакалі выхады рэвалюцыйнага дзеяча, які там будзе заклікаць барацьбы да апошняга патрона. А тут людзі пабачылі, што чалавек па сутнасці ў сваім бачанні рэальнасці мала чым адрозніваецца ад постаці 20-го году, хаця ўсе чакалі яе вызвалення, і яна была кумірам для шмат каго. Ну, гэта прычына такога, з аднаго боку, інфантылізма і расчараванасці ва ўласных чаканнях. Тое, што... Але, спадар Павел, вы меня прабачце, так. я вам задал іншае пытанне. Я вам задал пытанне, калі эксперты фінансава залежаць ад донараў, ці могуць яны быць залежнымі ў сваіх высновах і несці, чую повестку они нясуць? Гэта так, гэта праўда, што фактычна той, хто плаціць, той і, конечно, заказвае музыку, і ёсць экспертныя супольнасці, якія моцна інтэграваныя да офіса і адчуваюць на сябе ўплыў офіса. Ёсць і, на жаль, СМІ, якія таксама падпарадкаваныя ідэалагічнаму ўздзеянню, апрацоўваюць, становяцца часткай вось гэтага прапагандысцкага наратыву, толькі ў дачыненні да апазіцыі. Так, на жаль, выбудавалася яшчэ адна піраміда аўтарытарнай культуры з замкнёным колам выбраных людзей, якія каптуюць толькі выключна тых, хто гатовы голасна мовіць, казаць пра неабходнасць, і нават не тое, што аб'ектыўна нейкім чынам выкарыстоўваць выказванні ці словы, а ўжо гэта пераходзіць межы рацыянальнасці, калі ледзь не кажацца пра тое, што там Ціхановская пасланая Богам, і што гэта ледзь не анёл. Ну, як мне падаецца, гэта ўжо перабольшванне. Мы ўжо наеліся гэтых усіх тых, хто павышэй за Бога, памазанікаў Божых, месіі, гэтак далей. Усё гэта прыводзіць да аднаго, да дыктатуры. І знову мы маем дачыненне з тым самым піетэтам, з тым самым усхваленнем. А для беларусаў патрэбна крытычны падыход. Ну, трэба рэчы сваімі імёнамі называць. Калі ёсць правалы, давайте канкрэтна паразмаўляем, зробім аналіз. Я, дарэчы, Дабравольскаму яшчэ ў 21 годзе была сустрэча, на якую паклікалі аналітыкаў. Я яму кажу, мы прыехалі сюды, каб разабрацца, што ж сталася, чаму не адбылося 20-го году. Давайте прааналізуем. Вось тут десятак аналітыкаў, разумных людзей. Давайте зробім ацэнкі. Ён сказаў, што нам гэта не патрэбна. У нас донары нас чакаюць. І тады мне стала якраз такі, вось, гэта быў, не памятаю, ці красавік, недзе весна 21-го года, мне стало ясна, што беларуская рэвалюцыя скончылася. Ясна. Вось наконт донараў і грошай. Вы в партызанскай хвале сказалі, што
добра, каб тыя ж людзі, якія называюць себя лідарамі, рабілі нейкую справаздачнасць адносна свайго матэрыяльнага становішча. Ну то бок вы сказалі, што вось за Лукашенко мы глядзім, ось Кабанаў сказаў, што гэта дрэнная ідэя, недэмакратычная. Пытанне ад гледачоў: на якія сродкі вы сёння жывяце і фінансуеце сваю публічную дзейнасць? Ну, я працую на некалькіх працах, працую у беларускай рэдакцыі польскага радыё, я працую ва ўніверсітэце, пішу артыкулы, за якія часам атрымоўваю ганарары. То бок я якраз такі вымушаны шмат працаваць, каб нешта было яшчэ выдзелена на публічную дзейнасць. Шчыра скажу, што я не атрымоўваю ніякіх грантаў і персанальна ніколі іх не атрымоўваў і нават не пісаў на нейкія праекты дзеля падтрымкі публічнай дзейнасці. Канешне, вельмі важна, вось мой канал, тэлеграм-канал, які я распачаў рабіць 2 гады, я атрымаў падтрымку ад беларусаў, ад беларускіх нацыянальных бізнэсоўцаў, але шчыра скажу, што гэта такая цяжкая праца, рэгулярна выступаць і весці тэлеграм-канал, што я выпаліўся, таміўся настолькі моцна, што вымушаны быў на нейкі час спыніць і вось развіццё канала, хаця ён там застаўся, там нават ёсць 1000 з нечым падпісчыкаў, але ўсё не магу знайсці сілы і часу, каб вярнуцца да тэлеграм-канала, хаця разумею, што гэта неабходна, бо незалежных галасоў, якія б апісвалі сітуацыю ўнутры Беларусі, ўнутры апазіцыі становіцца ўсё менш і менш, бо людзі стамляюцца, людзі сыходзяць. Ёсць блогеры-фаварыты, канешне, якія выконваюць свае функцыі, а такіх блогераў, умоўна, якія б хаця б даносілі іншую думку, іншыя погляды, па сутнасці ўжо і у публічнай прасторы няма, бо гэта цяжкая праца насамрэч. Таму я заклікаю, калі хтосьці там можа дапамагчы вашай дзейнасці, таксама няхай людзі данаціць. Але я лічу, што беларускі палітык рэальна ці беларускі блогер можа функцыянаваць, абапіраючыся на нацыянальную буржуазію, на нацыянальны бізнес. І вось калі ў нас сфарміруецца, яна паступова фарміруецца, нацыянальны бізнес, то тады ў нас будуць незалежныя медыа, тады ў нас будуць незалежныя блогеры. Але тут таксама, вось мы казалі пра адказнасць аналітыкаў, але гэта таксама адказнасць і нацыянальнага беларускага бізнесу, хаця я меў размовы з шмат якімі бізнесоўцамі сярэдняга ўзроўня, яны сапраўды дапамагалі, шмат чым дапамагалі, падтрымлівалі, напрыклад, радыё Гаага, а потым падтрымлівалі дзейнасць НАО, але потым расчараваліся, пабачылі, што па сутнасці няма ніякай яснасці, няма ніякага выніку. І я добра разумею тых людзей, якія моцна падтрымлівалі дзейнасць беларускіх палітычных структур, дарэчы, нягледзячы на ўсе правалы і праблемы, салідарнасць і гатовасць падтрымаць адзін аднаго вельмі вялікая. Тыя ж самыя зборы для палітзняволеных былых, калі на працягу некалькіх дзён збіраюць там па некалькі дзесяткаў, а то і сотняў тысяч еўра, даляраў, сведчыць пра тое, што беларусы гатовы плаціць і дапамагаць, калі бачаць для чаго. Яны не будуць фінансаваць і падтрымліваць ужо ніколі пустыя ініцыятывы і пустыя лозунгі. І таму тут, але важна, каб ўсё ж такі фарміравалася свядомасць нацыянальнага бізнеса. І я лічу, што адной з такіх альтэрнатываў для таго, што ў нас ёсць сёння, і праблемы з палітычнай дзейнасцю, ўзнікненне буржуазнай партыі, нацыянальнай буржуазнай партыі на аснове якраз такі актыўнага нацыянальнага бізнеса. Я разумею, што бізнес забірае шмат часу, але калі я больш іншых на сённяшні дзень пакуль што
магчымасцяў па стварэнню нейкіх адказных структур не бачу. Толькі калі бізнес увойдзе ў палітыку і пачне фарміраваць сваю партыю, магчыма, мы атрымаем нешта новае, бо ёсць грошы ў людзей, ёсць нейкая адказнасць, могуць стварыць свае аналітычныя цэнтры, якія будуць дапамагаць дзейнасці распрацоўваць стратэгіі, але не наадварот. Ужо наадварот не атрымаецца. То бок, вось адна з такіх думак, якую я ўвесь час выношваю, гэта калі знойдуцца 5-10 беларускіх нацыянальных бізнесоўцаў, якія створаць партыю на будучыню, на перспектыву. Тады нешта можа зварушыцца ў лепшы бок. Вы знаете, вы мне зараз, калі распавядалі, нагадалі гэты кейс Машэнскага, которого так бараніла координацыйная рада, да? Что я подумал, а что? Ён што, ім дапамагае, што ли, што яны так яго бароняць? І такое пытанне, а як тады распазнаць, да? Ну, то бок, як вызначыць, ці гэта нацыянальна арыентаваны бізнес, ці гэта Машэнскі, которому ўсё роўна на каго працаваць? Калі я кажу пра вось такую партыю, Машэнскі, ён шэры фінансіст. Ён фінансаваў праз закрытыя каналы, ніколі публічна гэта не афішаваў. І я думаю, што фінансаваў з дазволу, магчыма, нават тых структур, бо інакш ён бы ўжо знайшоўся там, дзе знайшоўся Чыж і іншыя былыя алігархі. Што тычыцца той структуры, пра якую я кажу пра публічную дзейнасць бізнесоўцаў беларускіх. То бок, яны з бізнесаў, стварыўшы бізнес, уваходзяць у палітыку і ствараюць сваю арганізацыю, то бок нясуць публічную адказнасць, а не фінансуюць праз шэрыя схемы. Вось пра што я кажу. І тады будзе ясна, што гэта за людзі, будзе ясна, што ў іх свае грошы ёсць, будзе ясна іх маральны, псіхалагічны, ідэйны склад, праграма, бачанне. Тады можна ў гэтую партыю уваходзіць, з гэтымі людзьмі працаваць, разумеючы, што гэта за людзі, а не браць грошы ад, скажем так, бізнесоўцаў, якія выконваюць пэўныя заданні. Хаця ёсць абсалютна, ведаю, шчырыя людзі, якія гатовы не ўключацца ў палітыку, але падтрымліваць палітычных дзеячоў, але яшчэ раз падкрэслю, што зараз ёсць таксама там у гэтых людзей глыбіннае расчараванне і ўжо падтрымліваць нават добрыя ініцыятывы яны не хочуць з прычыны таго, што здалі ўжо дастаткова грошаў, атрымоўваюцца ў паветры. Хаця падкрэслю, што у гэтым жыцці, у гісторыі, у палітычнай дзейнасці нішто наўпрост, то бок нічога на паветра не выкідаецца. У любым выпадку нават нашая з вами размова можа на кагосьці паўплываць, можа кагосьці зматываваць, і калі беларускія бізнесоўцы падтрымлівалі некаторыя праекты, ад іх можа быць вынік часам, які мы можам зараз і не пабачыць. А скажите, пан Павел, вось ад мяне такое апошняе пытанне, ну, как бы да вас ад мяне, наконт грантаў. Я был чальцом школы лідараў, вось, там, дзе вы былі настаўнікам. То бок, і, ну, наколькі я магу судзіць, у замежжы шмат такіх нейкіх ініцыятыў, на якія выдзяляюцца грошы, вось, а насамрэч, ну, непонятно. Вось, напрыклад, у гэтай школе лідараў, ну, гэта ж хтосьці спансаваў? Ну, гэта талант. Я могу... Спадар Павел, я давяршу пытанне. І, окей, і какой выхлоп? Колькі з вашых выпускнікоў сталі суб'ектамі палітыкі? Ну, таму што гэта ж, типа, как бы школа лідараў, ну, і как бы вось такое пытанне. Дзякую за пытанне. Гэта якраз добрая нагода прыгадаць, бо будзе новы курс з сакавіка пачнецца. Гэта праект, платформа «Нацыя лідараў» называецца, і заініцыявала гэты праект беларуская бізнесоўка, якая знаходзілася за мяжой, на пачатку на ўласныя сілай уласнай камандай, разумеючы, што сама укладаецца ў гэта з перспектывай
атрымаць нейкі вынік. І я лічу, што гэта адзін з самых такіх добрых прыкладаў і кейсаў таго, што людзі могуць саспелыя самастойныя людзі, вось як бізнес пра тое, што мы казалі, нацыянальна арыентаваныя могуць рабіць такія цудоўныя праекты. Калі за вось такой праектнай дзейнасцю стаіць уласная ініцыятыва і на пачатку ўласныя грошы, а потым дзеля разбудовы шукаецца падтрымка у грантавай дзейнасці, але бачна пэўным сэнсе эфекты бачна развіццё, то я лічу, што ў гэтым нічога кепскага няма, бо шмат якія ініцыятывы грамадзянскія ў тых жа і Злучаных Штатах Амерыкі і у той жа Польшчы яны намагаюцца атрымаць падтрымку ад дзяржавы. Але калі мы бачым адказных людзей за гэтым праектам, для якіх грошы, для іх саміх грошы не маюць ніякага значэння, бо яны ўжо сфарміраваўшыеся, яны робяць гэта не дзеля грашэй. Яны робяць гэта дзеля таго, каб прынесці нейкую карысць, бо ўжо ўнутрана яны сфарміраваныя. Ну, то бок у вас І такі... я ў гэты праект уключыўся менавіта таму, што ведаў, па-першае, гэтага чалавека, ведаў, што гэта чалавек, які сталы, які сфарміраваны, які не залежыць ад грашэй, нават калі гэтыя гранты ідуць на справу, бо ёй яны гэтыя грошы не патрэбны. Вось в такой сітуацыі яшчэ формула падтрымкі эканамічнай, там, часткова грантавай, яна працуе. Калі ж гэта робяць грамадзянскія ініцыятывы і людзі, у якіх няма фінансавага заплечча, акрамя грантавай дапамогі, яны жывуць і працуюць за кошт грантаў, то, на жаль, гэта раней ці пазней прывядзе да карупцыянавання прасторы, бо іншых крыніцаў даробку няма. І гэта праблема. І праблема таксама для грамадзянскага актыва за мяжой, бо шмат для каго грантавая дзейнасць становіцца адзінай крыніцай прыбытку. Але нават разумеючы гэты склад, гэтую сітуацыю, добра можна дапусціць, цяжкая сітуацыя, мы усе разумеем, у якой сітуацыі мы можам апынуцца. Добра зарабляй, добра атрымоўвай, але рабі нешта. Каб была гэта не фікцыя, каб гэта не былі пустыя паперкі, каб гэта не былі проста адпіскі для донараў для атрымання новага гранту, каб была нейкая адказнасць, каб быў нейкі эфект. Што тычыцца другога аспекта пытання, які вынік. Я ведаю, што пра школу прайшло больш за колькі 200, магчыма, нават 300 чалавек, праз мае курсы публічнай палітыкі. І вынік, я адразу кажу, я не чакаю, што вынік будзе практычны зараз. Мая асноўная дзейнасць і мае курсы, яны закладаюць, што людзі, якія прайшлі гэты курс публічнай палітыкі, будуць лепей разумець, што такое палітыка, што такое адказная дзяржава, як працуе дзяржава, як прымаюцца рашэнні, каб гэта была аснова для кіроўнага класа ў перспектыве. Я ведаю, што частка людзей актыўна займаецца пэўнай дзейнасцю ў Беларусі. Нягледзячы на цяжкасці, на расчараванасць, кантактуюцца са мной, нейкая адбываецца дзейнасць, нешта прабуюць рабіць, распаўсюджваюць ідэі, у тым ліку нацыянальныя. Гэта кропкавая дзейнасць. На сістэмным узроўні чакаць, што будзе вынік у бліжэйшы час вельмі цяжка, бо супраць людзей працуе ўзброеная сістэма. А мы можам толькі супрацьпаставіць зараз, на сённяшні этап, ідэі. Нацыянальную ідэю, палітычную ідэю, казаць пра адказнасць, фарміраваць будучы палітычны клас, бо калі мы зараз, пакуль ёсць час, і гэта трэба было ад пачатку рабіць 2020 году, фарміраваць новы палітычны клас, фарміраваць новых палітыкаў, фарміраваць актыўнае бачанне палітычнай дзейнасці і сітуацыі, разуменне палітыкі. Без новага падрыхтаванага палітычнага класа, партыйных актывістаў, грамадскіх актывістаў, у нас не будзе рухавіка сацыяльнага і палітычнага для зменаў, бо трэба, каб былі людзі ў парламенце, трэба, каб былі людзі ў лакальных, рэгіянальных радах, самакіраванню,
каб былі партыйныя актывісты, каб была сетка арганізацый, каб не дапусціць у рэшце рэшт вяртання аўтарытарызму. Вось умоўна на сённяшні дзень як можна ацаніць эфект на дзень сённяшні і на перспектыву. Ну, карацей, толькі все ў перспектыве, так? Таму што, ну, Ну, напрыклад, шчыра кажучы, давайте я не буду тут карміць нікога ілюзіямі. Я разумеў гэта адразу пасля таго, як з першых дзён не было вырашана пытанне захопу стварэння альтэрнатыўных цэнтраў палітычных у 2020 годзе. Мне стала ясна, што зараз усё на далёкую перспектыву. Але хаця б на зараз на гэтую перспектыву выкарыстоўваць час, не марнаваць яго. І такія ініцыятывы, я лічу, калі іх шмат і калі яны будуць з'яўляцца ў розных краінах, у розных рэгіёнах, калі створыцца сетка, ўсё ж такі гэта важна. Ну, больш мы, ну так шчыра кажучы, нічога не маем. добра. Спадар Павел, уже 75 хвілін мы ў эфіры. Хочу запытацца, вы сильно стаміліся? Бо я хотел бы яшчэ пару пытанішкаў. Я готовы адказваць на пытанні, так што спакойна. Добра, я яшчэ раз хочу вас падзякаваць ад імя маіх падпісантаў. Яны вельмі задаволеныя, што вы прыйшлі. Вялікая вам павага за то, што шчыра адпавядаеце на пытанні, ну, на все пытанні. Вось. Окей, тады зараз прабежымся по... Паважаныя сябры, я аддаю прыярытэт пытанням, якія мне напісалі ў Telegram і под нашымі пастамі, дзе была рэклама нашай сустрэчы. Так, про координационный так. Как вы относитесь до политики спадара Трампа? Гэта пытанне, якое патрабуе наступных 1,5 гадзін. Не, спадар Павел, Гэта вельмі спадарся. Скажем так, шмат у чым я яго не падтрымліваю, нягледзячы на тое, што Зенон Станіславович, напрыклад, лічыць, што ён рэалізуе прынамсі ўнутры ЗША правільную палітыку ў дачыненні да некаторых дыктатур, але ягоная дзейнасць у пытаннях украінскай праблемы, вайны, расійскай праблемы, скажем, праблемы Расіі як такой, яна абсалютна мне не зразумелая. Бок тут жорсткай пазіцыі няма, і гэта сур'ёзная праблема. Смотрите, я дополню это пытанне. Як так сталося, што яны, ну вы з пазніком, што псевдадэмакратія, Ціхановская, Вяшорка, Латушка прадстаўляе інтарэсы беларусаў у эміграцыі. Чаму яны не ўзялі на сябе гэтую місію? Што рабіць для таго, каб это выправіць? Но тут ведаеце, што бы я хацеў ад вас пачуць, спадар Павел, як ад аналітыка. Хто? Як так сталося, хто яе прызначыў? Як так сталося, што вы кажаце, яна была у цішыні, а потым яна выходзіць такой, ну, каралевай, і все, і ее ўсе пачынаюць успрымаць. Ее, получается, как бы прызначылі, правильно? І там АГП... Ну, гэта вынік, гэта з аднаго боку аб'ектыўны вынік, бо ўсё ж такі ў 2020 годзе на яе працавала сітуацыя. Яна ўсё ж такі брала ўдзел у выбарах, яна атрымала пэўны вынік, гэта прывяло да дэлегітымізацыі Лукашенка. На Захадзе яна ўспрымаецца як менавіта такі лідар, бо заходнікі асабліва не разбіраюцца ў дэталях і ў тым, што адбываецца ці адбылося ў Беларусі, і больш таго, на яе імідж на першым этапе працавала уся актыўная Беларусь. Яна была нейкім такім, ну, калі не цэнтрам, то прынамсі вобраз, і тая ініцыятыва, якая стварылася вакол яе, як такі працяг, інерцыя падзей у 2020 годзе прыцягвала усю актыўную частку беларусаў. І я лічу, мы калектыўна заінвеставалі у Ціхановскую шмат чаго. І надзеі, і ідэі, і гэтак далей, і чакалі, што з гэтым можна, спрабавалі з гэтым нешта зрабіць і стварыць інстытуцыянальным плане, но гэтага не адбылося.
Тым не менш, яна і яе атачэнне замацаваліся на міжнароднай арэне, і зараз аснова іх дзейнасці і мэта іх дзейнасці гэта захаваць свае пазіцыі на вось менавіта ў кантактах на міжнародным узроўні. І Назаўсёды, да? захаду гэта дастаткова, Я понял. абсалютна. А што з гэтым рабіць? Ну, адзінае, яшчэ раз падкрэслю, гэта спрабаваць ствараць уласныя ініцыятывы, і з гэтымі ініцыятывамі выходзіць на кантакт з заходнімі палітыкамі, хаця, шчыра кажучы, інтарэс да Беларусі, нават да Ўкраіны ўжо спадае. Да Беларусі даўно спал, і заходнікі збольшага яны стаміліся праблемамі, асабліва калі беларускія арганізацыі там ці ініцыятывы прыязджаюць і пачынаюць абмусольваць праблемы, якія існуюць унутры апазіцыі. Ну вот, окей, Такое окей. замкнёнае кола. Не, ну со Светланой понятно. А откуда взялся Добровольский, Франек? Откуда? Они ж, ну, какой они могут дать результат? Ладно, Светлана, она там на волне народной любови, но эти, ну, товарищи, я бы сказал, а как они там появились? И почему вы там не появились? Почему там Зенон Станиславович не появился? Наша сучасная гісторыя кажа пра тое, што, яшчэ раз скажу, структурным заплеччам пасля рэгістрацыі Ціхановскай у 2020 годзе стала АГП. Ну і нават ваш былы калега Кабанаў, ён, калі я не памыляюся, прадстаўляў АГП у Гарадзенскай, так, вобласці. Не, Бяроза, Берасцейская. Ну, Берасцейскай, прабачце, не памятаю нюансы. Вось, то бок, так, вось гэтая структура, нават Цыпкала вымушаны быў шукаць для збора подпісаў падтрымкі ў старых апазіцыйных структурах. Ну, і ў штабе Ціхановскай была Кавалькова, гэта БХД, было амаль усё АГП, якое цалкам выехала за мяжу, бо Добравольскі якраз такі з'яўляецца сябрам палітычнай рады АГП, Красуліна, прэс-сакратарка АГП, там ёсць Шанцаў з АГП, частка яшчэ там палітычных, квазіпалітычных дзеячоў, усё было выцягнута і прыехала ў Вільню. Як яны там апынуліся, тут гісторыя пакуль маўчыць, бо ёсць сведчанне, што гэта была ініцыятыва літоўскага боку стварыць там штаб і аснову. І хутчэй за ўсё яно так і ёсць, і вынік мы таксама гэтай пабачылі. Тым не менш, у той момант, калі АГП фактычна стварыла гэтую абалонку, казаць пра нейкую самастойнасць ці актыўнасць Ціхановскай ўжо не прыходзіцца, як і цяжка казаць пра магчымасць уплываць на Ціхановскую звонку, калі ўжо ёсць дарадцы канкрэтна, якія фарміравалі пэўную ауру, пэўную структуру сацыяльную і серадовішча сацыяльнае вакол Ціхановскай. Ну і Франек, наколькі гісторыя сведчыць, з'явіўся таксама дзякуючы Добравольскаму, ён яго запрасіў. З якой нагоды, з якой матывацыі, мне сказаць цяжка, але, як мы бачым, выбор быў верны. Ну, так слушайте, а что сейчас сделать? Ну вот, ну понятно, что на этой старой оппозиции все, поставить крест, потому что они, ну абсолютно, ну ничего, или что, или есть надежда, что они почнут спрацаваць? Они ж не почнут спрацаваць. Не думаю, что у тым складзе, 6 год прайшло куды там. Так а что рабіць нам? Вот глядите, что рабіць? Я ўжо акрэсліў канкрэтна накірункі. Ну, то бок ёсць наш рух «Вольная Беларусь», якая там базуецца на нацыянальных ідэях і спрабуе гуртаваць людзей у розных гарадах і Польшчы, ў розных краінах на аснове нацыянальнай ідэі. Спрабавалі мы таксама працаваць у больш шырокім кантэксце з палком Каліноўскім, але гэта іншая гісторыя. На жаль, не ўдалося.
І другі трэці гэта стварэнне, ну, тая ж самая ініцыятыва, якую вы стварылі, ініцыятыва нязгодных. Яна мае права быць, яна добрая ініцыятыва, як такі крытычны голас, яе трэба развіваць. Сход Яе неабыякавых. трэба неабыякавых, так. Яе трэба развіваць, структураваць, ну, прыцягваць людзей, ну, выпрацаваць нейкую ўнутраную ідэалогію, палітычны маніфест, бо там кааліцыя розных структур і арганізацый, часам даволі супярэчлівая. Ну, але калі удасца нейкім чынам пашырыць дзейнасць, гэта таксама вялікі плюс, але ізноў гэта ўсё будуецца на ініцыятыве і стварэнне розных моладзевых уласных арганізацый. Магчыма, у перспектыве, калі, ну, не кажу знову ў перспектыве, магчыма, калі ёсць такія структуры арганізацыі, якія функцыянуюць на адной ідэалагічнай платформе, можна палітычнай, не на платформе супраць Ціханаўскай, бо гэта не нацыянальная платформа, гэта не нацыянальная ідэя. Павінна быць канкрэтнае бачанне, нацыянальнае бачанне Беларусі і нацыянальныя каштоўнасці. Толькі на аснове вось гэтай адзінай ідэалагічнай супольнасці можна стварыць шырокі фронт нейкі палітычны, прадстаўнічы, магчыма, і думаць, што рабіць далей, калі гэта адбудзецца. Ну і трэці варыянт, пра які я казаў, гэта калі сур'ёзныя бізнэсоўцы проста вырашаць заняцца палітыкай, нацыянальныя бізнэсоўцы і створаць сваю палітычную структуру, арганізацыю, і маючы незалежнае ўласнае фінансавае заплечча. Вось тры магчымасці. То бок змагацца за тое, каб скінуць там Ціханаўскую, гэта не атрымаецца. Пакуль цалкам не будзе вычарпаны грантавы рэсурс і давер захаду, мы з гэтым нічога не зробім. Яны ў гэта будуць інвеставаць, і як і літоўцы. Вось літоўцы гэта прыклад такой расчараванасці. То бок яны пабачылі, што ўсё тое, што яны рабілі, аказваецца абсалютна бессэнсоўным. Но тым не менш ёсць яшчэ прастора, з якой можна працаваць. Я кажу пра офіс, якой можна маніпуляваць. Ёсць кенгуру ў Аўстраліі, там можна нешта ім запрапанаваць, пінгвіны ў Антарктидзе. Так што, я думаю, прастора наіўных людзей, ідэалістаў, якім можна прасоўваць будаванне беларускай дэмакратыі вялікая, як і прадаваць дэмакратыю за мяжой можна бясконца. Окей, добра, Павел. Будем закругляться. Апошнее пытанне. Вы на эфіры у Лукашука абвесцілі аб падачы іску на нашу ніву, што яны там выкарысталі ваши асабістыя дадзеныя. Вы гэта зрабілі? Ну, на якім гэта этапе? Таму што гэта цікава, ну, насамрэч. Іск падрыхтаваны. Я чакаў да апошняга часу інфармацыі ад канцылярыі прэзідэнта, атрымаў адказ, які мяне даволі здзівіў. Яны нічога не ведаюць, нікому нічога не перадавалі. То бок мне павінна, я таксама скіраваў дакументы у камітэт па абароне, дырэктарат па абароне дадзеных персанальных у Літву, там прынялі заявку да разгляду, накіраваў такую ж самую заяву ў польскую камісію па абароне дадзеных, чакаю ад іх адказу. Калі я атрымаю ўсе канкрэтна, дарэчы, я напісаў таксама ў кабінет і напісаў у офіс з просьбай патлумачыць, якім чынам, калі, напрыклад, яны высылалі мае дадзеныя у канцылярыю і атрымалі нейкія там адмоўныя рэакцыі, якім чынам гэта дадзеная інфармацыя, якая лічыцца канфідэнцыяльнай і закрытай, трапіла. Что-то подвис, спадар Павел. Паважаныя сябры, ну гэта ўсё роўна у нас уже эфир падышоў до конца. Ну, на жаль, не смог. Такая была дикая актыўнасць. Ну, не могу я реально фізічна задаць пытанні. Не вельмі мне хочацца Павла перабіваць. Ось, ну я ж малады ведучы, только пачынаю быць этим інтэрв'юерам.
Ось Павел опять появился, окей. Вось зараз я скампаную Не усіх. чуваць, не чуваць, Так, не чуваць, штосьці там стала. не чуваць Павла. Не чуваць, зараз я ему напишу. А зараз Не чуваць. А вы чуете мяне? я чую. Ну не, вас не чутно. Ну, паважаныя сябры, я думаю, что час прыйшоў, ну, реально расставаться. Не, не чутно, не чутно. Скажите, сделайте тогда вот так, до побачення. Ну, все, тоді, Павел, дякую. Паважанае гаспадарства, ну, так закончился у нас эфир. Великий дякую, что вы были сегодня с нами. Великий дякую за донаты Василине с Америки, канадскому сябру з Канады, аксиданту. Великий дякую Оксане Якушык. Дякую. Это для мяне вельмі важно. Паважаныя сябры, яшчэ хочу зрабіць маленькие паведамлення. Договорился я с Дмитром Опиньоном на, ну как на интервью, что он запросит меня в гости. Не ведаю у гэту нядзелю, ну, на наступную или праз одну, вось, но мы с ім дамовіліся. Балкунец мне не отказал, нічога, усіх, кого я запросил, ну, ни да, ни нет, но Балкунец не отказал. Сгодился только Павел Гусов, Северынец не отказал. Вось, и сябры, я на Патреоне разместил анализ 3 документов, якія трапили в мое распараджэнне по фильму Акрэсціна, и зрабіў фильм. Вось, там анализ документа, вельмі цікавыя документы по Марынічу, ёсць камент спадара Курэйчыка на гэты повод, ён дал камент. Вось, я поставил там цену $3. Калі вы хочаце падтрымаць незалежнага журналіста, перайдите, пожалуйста, по ссылке, ну и ну, поглядите, как бы, это эксклюзив, вось. И завтра я его уже залью на YouTube до спонсоров, каб яны поглядели, колькі дзён. Так что, калі не хочаце заходить на Patreon, то становитесь спонсором на YouTube. Ну и потом праз, ну, дзён там 3, 4, 5 я его размешу в открытый доступ. Вось. Так что, вось так, что-то хотел яшчэ сказать. Завтра у меня перадача со спадаром Виталем Кондратенко. Вось. Прыходзьце вечарам, паразмаўляем, обсудим там пару проблем. Вось. Так что дзякуй. Жыве Беларусь, слава Украине. Конечно же, Боже, храни Америку. Ну и нех жые Польска. И нагадываю вам, подписывайтесь, калі ласка, на телеграм-канал «Народный репортер». Там вельмі шмат информации. Учора я там разместил это спадарыня Карач, вы тут ее узгадывали во всяких там позах, таких разных ипостасях. У гэтым годзе открыла 5 фондов. 5 фондов по правам человека, по нейким там детям, ну просто гамон. То бок люди живут, а мы тут, блин, доставкой занимаемся там, да, працуем. Люди живут нормально, ну, вось. Так, ну что, все тогда, сябры, до побачення, до завтра, у нядзелю альбо я буду у Дмитра Опиньона, альбо уже у меня будет выпуск новин, ну, новины будут так и так. Так что до побачення, обнял, поднял, обнял, поднял, покрутил, поцеловал, до побачення. Всего найлепшего.